Сустрэчу з гаражанамі Александр Рагачук пачаў з традыцыйнай справаздачы. На добрае парадкаванне Брэста да міленіума, адзначыў кіраўнік горада, затрачана амаль 220 миллионов долларов. Основные строительные задачи по подготовке города к тысячелетию были выполнены. Думаю, что оценка главы государства, оценка руководителей области, она всем известна, достаточно высокая. Поэтому наша задача, я повторюсь, не снижать темпы, дальше развивать город, двигать город вперед, искать новые источники финансирования, как правило, небюджетные источники, чтобы город был наш красивый, зеленый, экологичный. У бліжэйшыя гады ў горадзе плануецца шмат новых будаўнічых пляцовак. З'явіцца новы медыцынскі цэнтр, падземны пераход паміж чыгуначным і аўтавакзалам. Хутка пачнуцца і работы па падаўжэнні набярэжнай і іншыя. Першым пытаннем стало ўвасабленне архітэктурнага праекта кафе у будынку былой ваданапорнай вежы. Праекту, адзначыў кіраўнік горада, жыць. З'явіцца ў горадзе і новы убудаваны дзіцячы садок на вуліцы Калесніка. Если он себя оправдает по затратам, по количеству деток, по комфорту, по санитарным зонам, по комфорту людей, которые будут жить, начиная со второго этажа, мы эту тему продолжим. Ну а так вообще запланировано на ближайшую перспективу еще строительство, включая этот, еще 3 детских садов. Не абышлі бокам і пытанне будаўніцтва акумуляторнага завода. Адказ афіцыйны і адназначны. Вытворчыя работы не вядуцца. Александр Рагачук паабяцаў звярнуцца да кіраўніцтва iPower з прапановай арганізаваць экскурсію для актывістаў. У зале традыцыйны аншлаг. Задаць пытанне кіраўніку горада выстраілася чарга. Шмат пытанняў традыцыйна тычыліся работы жыллёва-камунальнай гаспадаркі і арганізацыі дарожнага руху. Востра паўстала і пытанне стварэння дзіцячага хоспісу. Пытанне рэканструкцыі аб'ектаў Брэсцкай крэпасці і Бернардынскага кляштара. Шмат пытанняў поступило по телефоне и на электронную пошту. Полемичные вопросы есть. И эти полемичные вопросы, они относятся к вопросу бюджетного приоритета. Что сейчас важнее? Вложить городские деньги в реставрацию Бернардинского монастыря или вложить городские деньги в реконструкцию Горбатого моста, в приобретение новых карет скорой помощи или в новые тротуары? Это вопрос приоритета, понимаете? Поэтому где-то сложно, где-то понятно, приходится говорить «нет». И думаю, что вот эти встречи, они позволяют каким-то образом сканировать общественное настроение, чтобы быть более уверенным в тех или иных управленческих решениях. Сустрэча старшыні гарвыканкама Александра Рагачука з брастаўчанамі доўжылася 3 гадзіны. За гэты час паступіла каля 80 пытанняў. А гэта сведчыць, для гаражан важна, якім будзе Брэст і як ён будзе далей развівацца. Евгения Мороз, Роман Филютич, телерадиокомпания «Брэст».